Радыётэатр. Лепшае. Вітаем усіх прыхільнікаў канала «Культура». Мы гукарэжысёр Дар'я Сидоренко і вядучы Владимир Трапянок. Нагадваю, выпускі перадачы прысвячаюцца стагоддзю Купалаўскага тэатра, 95-годдзю беларускага радыё. Сённяшняя трансляцыя мае яшчэ адно прысвячэнне сумным адценнем памяці рэжысёра, народнага артыста Беларусі Барыса Луцэнкі, з якім краіна развіталася на мінулым тыдні. Мы працягваем знаёмства з радыётворамі, якія з'явіліся дзякуючы супрацоўніцтву радыё з галоўнай драматычнай сцэнай Беларусі. І сёння вашай увазе фрагмент радыёверсіі пастаноўкі Барыса Луцэнкі «Зацюканы апостал» па п'есе Андрэя Макаёнка. Тэатральная прэм'ера твора адбылася роўна 50 гадоў таму, акурат 15 лютага 1970-го. У трагікамедыі драматург дасягнуў сатырычнага асуджэння маралі буржуазнага свету. У п'есе ўздымаюцца пытанні ідэалогіі неафашызму, мяшчанства. Надзённасць тэм паспрыяла папулярнасці твора ў беларускіх і замежных тэатрах. Рэжысёр Барыс Луцэнка аддаў перавагу сыну, малышу, вусны якога сталі рупарам, што бичуе заганы буржуазнага грамадства. Спектакль, дарэчы, створаны як пастаноўка-мітынг. Мітынгавалі, дарэчы, ўсе героі. Дзеючыя асобы і выканаўцы. Маці – народная артыстка Беларусі Зінаіда Браварская. Тата – народны артыст Беларусі Аўгуст Мілаванаў. Дачка – артыстка Інна Дашкоўская. Дзед – народны артыст Беларусі Сцяпан Берыла. Сын – артыст Анатоль Мазлоўскі. Ад аўтара – заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Ілья Курган. Да ты достань с книги люстэрка, адчувай себе свободу, натурально, будь сама собой, рабі, что хочешь, а на меня не крыўдуй, ну, не крыўдуй, а? Ой. Ну что там, что там? Сенсация! У городе Бруклине сярод красунь проводили конкурс на звание королевы прыгажосці. Першае место заняла итальянка Джулия, а вось другой. Кто другое, кто? Кто? Хлопец, мужчынка. Ой, такі ён, відаць, мужчынка. Да не ў тым справа. Журы якое, ты чуеш? Выявілі яго толькі тады, калі ўручалі прыз. Адхапіў жаночы гарнітур. На Ой, пошту. ой. Дочушка, а ты не бачыла, дзе моя губная помада? Помада? Не. А ну-ка дай. Отдай, отдай, верни, чуеш, мамочка просит. Ну-ка. Вось яна тут. Навошта яна табе? Табе яшчэ рана, милая. А учора яна нават твой бюстгальтер примеряла. Як табе не сорамна, дачушка? Да яшчэ каб ён бачыў. Ах ты, доносчик, шпион! Стой. Это чаму это чалавека, які паведамляе праўду адзін пра другога, называюць шпіёнам? Што за праўду? Хаця ў свеце накапілася столькі хлусні, што каб вывудзіць праўду, патрэбны шпіёны. Сынок, сынок, Што? ты урокі падрыхтаваў. О, падрыхтаваў. А ты, дачушка? Падрыхтавала. Ну, вельмі добра. Можете ісці пагуляць на свежым паветры. Ой, мама, ты такая прыгожая стала. Ма, а скажи мне, калі ласка, вот ты зараз 2 гадзіны мазалася, фарбавалася, прычэсвалася. Ты ж зусім другая стала. А для чаго? Як для чаго? Твоя мама хоча быць маладой. О, дзіва. Моя мама хоча быць маладой, я хочу стаць старэйшым. Слухай, ма, я хочу, каб моя мама была такой, якой она ёсць на самой справе, не лепшай, не горшай. Мам, не выбірайце, якую Бог пашле. Толькі, ма, можа, было б лепей, каб ты гэтыя 2 гадзіны пабыла поруч з намі, вось з гэтымі геніяльнымі людзьмі. На ўсё свой час, сынок. Ты што, не хочаш, каб твоя мама падабалася? Каму? Усім? Як усім? Вось так, усім. Усім? Ну, ма, усім же гэта многа. Усім гэта нікому. Ну, лепей аднаму. Напрыклад, пастарайся падабацца нашаму тату. Ну, гэта ўжо не твоя справа, не сунь нос куды не трэба. Вось так звычайна канчаюцца ўсе творчыя дыскусіі. Які ты ўсё ж такі паганенькі прахіндзейчык. Ма, ну ты не крыўдуй. Я ж з табой шчыра, як з мамай, з кім жа яшчэ? Я што падумаў, то і сказаў. Ну, калі што не так зрабіў, так ты навучы. Ну, вось именно не тое і не так. Дачушка, забірай яго. Зараз. Не, ма. Ты мяне на месяц замуравала, месяца яшчэ не прайшло. Ну, значыць, скажы маме дзякуй, што я адпускаю цябе раней. Дачакаўся амністыі. Ну, ма, ну мне там сумна з дзецьмі, мне цікава з дарослымі, бо я сам хутка стану дарослым. Дзяцінства рана ці позна кончыцца, а наперадзе жыццё, разумееш, Дачушка, жыццё. ты чула, што А мама? потым? Праз 20 минут выступае мой любимый палітычны каментатар. Ты ж ведаеш, што я не магу его пропустить. Ён мудры, мне з ім весело. Ну, праз 20 минут і прыйдзеш. Ну что ж, сестричка, ходим хапать свежее паветра. Ходим на свежее паветра, там вольный дух, там свобода. Мама, я дам табе свабоду. Глядзі, толькі не зазірайся ні з кім. А свобода ў рамках законности. Ну, ты нахапаўся пустых фраз. Іх дарослыя прыдумалі. Ну, добра. Я зараз, як барон Мюнхгаузен, возьму себе за каўнер і выкіну вон. Ідзі, ідзі. Мамачка, ты не крыўдуй на яго, ён часам бывае уедлівы, але ён разумны, нават мудры. Ось я, напрыклад, не магу на яго доўга злавацца. Мама! Множество мудрых, спасение миру. И царь разумный, благосостояние народа. Соломон. Біблію табе рана чытаць, сынок. Ты не тым захапляешся. А Біблію мне дзедуля падарыў, а ён ведае, што і каму дарыць, і потым я не Бібліяй захапляюсь, а палітыкай. Мілы мой, палітыка таксама не дзіцячы занятак. А што, калі дарослыя Так заблыталіся ў палітыцы, што толькі дзеці і могуць вывесці з тупика. Не лезь у палітыку, дурненькі. Гэта небяспечна, там не такім, як ты, шыі ламаюць. Гнуць, мама. Ламаюць, ты лепей вучыся. Чаму? Грошы рабіць. Што? Грошы? Ну, ма, ты же ведаеш, што грошы гэта дробязь. Улада даражэй за ўсякія грошы. Ма, раскажу пра сілу улады, і тады ўжо. А? Ну, ма, раскажу пра сілу улады. Ну, ма, а? Дачушка, ты чула, што мама? Ма, раскажу пра сілу улады. Ма, ты ведаеш, у нас на двары такі маленькі дражняць Пузыром. Ну, ведаю, тоўсценькі, такі брытагаловы, што імя ў яго няма, ці што. Ну, імя даюць тады, калі яшчэ невядома, які чалавек получится, а мінушкі па заслугах. Дык вось, учора ён з'явіўся на нашым двары з бацькавым партфелем. Такі з кракадзілавай скуры бацька з Індыі прывёз. Ну, уся драбяза з нашага двара сабралася каля гэтага партфеля. Кожнаму хацелось панасіць, патрымаць, ці хоць пашчупаць, ці панюхаць. І Пузыр, хоць тупы, а дагадаўся. Хочаш панасіць портфель, ідзі несі дань. І ты ведаеш што? Панеслі. Хто што мог. А ён сидзіць, як султан, і толькі распараджаецца. Што прынёс? Мороженое? На, поноси. А у тебя что? Пирожное. На, поноси. А ты с чым стоишь? С цукерками? На, поноси. А ты ничего не принес, так не проси. А ў куточку, мама, адзін такі маленькі стаіць. У очках столькі зайздрасці. А Пузыр ему: ну а ты что стоишь? Где твой ясак? А ну неси марки. І ты ведаеш што? Пабег і прынёс маркі, хаця сам за гэтай маркі два гузікі праглынуў. Ну, а ты што аддаў? Я? Што ты? Я толькі падумаў. Ну, чаго б мне не каштавала, а даб'юсь таго, каб раздаваць портфели. І не каму-небудзь, а міністрам. І вось тады ў мяне ўсё будзе. І мороженое, і пирожное, і без грошай. А захачу, загадаю намаляваць новыя грошы. Можа, вось да чаго трэба імкнуцца, мама? Скруціш ты сабе шыю, сынок, лепей ідзі, праветры сваю галаву на свежае паветра. Да. Добра. Адбываю. Ад'ю. І сапраўды, з левых дзвярэй па-кацінаму ціха ўваходзіць сын, залазіць па лесачках у нішу з Будам, займае яго месца, а Буду бярэ сабе на калені. Прытаіўся, чакае. Бог таму і Бог, што яму ўсё вядома. Алло. Мадам Жаклін. Bonjour. Гэта з дэканата. У вас пражывае студэнт Нанан Кезыя. Так, негр. Будзьце ласкавы, запрасіце яго да тэлефона. Merci bien. О, c'est très parfaitement. Перадайце, калі ласка, яму трубачку. Алло, Нана? C'est moi. Не называй моего имя. Придумай сам. Ну, як ты жывеш? Ты паабедаў ужо? Чаму? Бедненькі, ён званка чакае. А чаму ты не пазваніў сам? Я ж табе сказала, што дома цябе прымаць прасцей за ўсё. Ты студэнт, прыйшоў на кансультацыю. Ты бераш блакнот альбо папку. Што-што? У рэстаране ці ў кафе нам паказвацца нельга, гэта неразумна. Што? Дзеці пайшлі на прагулку, на свежае паветра. Што ж? За горад? Зараз? Нанай. Нана! Нана! Я скажу дома, што у мяне кансультацыя, калёквіум. Ма! А? Что такое коллоквиум? Мама ад нечаканасці асела ў крэсла. Яна не верыць сваім вушам, не верыць сваім вачам. У яе амаль што шок. Яна зараз вельмі нагадвае рыбіну, якую выкінулі на пясок, хапае ротам паветра, яна, можа, і сказала б што-небудзь, але ў яе прапаў голас. Ма, можа, табе трэба выйсці на свежае паветра? Ну, шкода так доўга сидзець у гэтай духаце, ідзі пагуляй! Ты мерзотнік? Як ты смееш? Ты нягоднік, гэта агідна, гэта подла, гэта нізка. Ты пра каго так? Пра мяне ці сама каешся? Ах ты мярзотнік, шпіён! Смярдзючае парасё! Хто цябе навучыў гэтаму? Злазь! Злазь зараз жа! Ты чуеш, што мама табе сказала? Злазь! Э, ты что, ма? Ты можешь меня скинуть, я могу стать инвалидом, осторожно, мама! Табе сказала! Мама, я зараз нічога не зразумела і зараз нічога не разумею. Ма, ну давай лепей помиримся, клянусь Богом, найлепшае вырашэнне конфликту. Мир, ма, мир! Ну что ж, я прапаную такія умовы для міру. Ты мне купляеш кеды, новы дыпламатычны слоўнік і навушнікі. А я зараз усё забываю, нічога не ведаю, нічога не разумею. Ча-ча-ча. Што? Што ты сказала? Навушнікі. Ноччу, калі вы спіце, я буду падслухоўваць радыё Масквы. Ах ты, дрэнь, зноў падслухоўваеш. Слухаць, слухаць, слухаць. А па слоўніку расшыфроўваць незразумелыя словы і тэрміны. Ча-ча-ча. Маленькі шантажыст. Нічога, падрасту, стану вялікім. Да что такое? Шантажист, мама? А ты и так занадта много ведаеш, трапло, балбатун. О, что ты, мамочка, я не трапло и не балбатун. Ты ж ведаеш, что я мару стать великим политиком. А я ведаю, что политики-балбатуны быстро сыходят с политичной арены. Так что я не трапло, поверь! Как ты смеешь маме такое говорить? Давай, что мама, ты мама, зараз мама! же? Ты чуешь? Мама! Что ты? А ну-ка, иди на свежее поветра. Заодно обдумай мои мирные пакуль что прапановы. Чорт ведае, што такое. Чаго ад цябе чакаць? Што з цябе будзе, калі ты вырасцеш? Дыпламат! Генеральны сакратар ААН! Ма! Эй, ма! Ты забыла сваю сумачку. Ма! Вон якому дастанецца шчасце. Ах ты, дрань! Ма, ты куды? Ма! Рве дыпламатычныя адносіны. А не, тут разабрацца трэба. Пакуль што я нічога не разумею. Што, выходзіць, я вінаваты? Але ў чым? Ну, хай усё было б, як было, толькі я не падслухаў. Тады ўсё было б прыстойна. Ну, нават калі падслухаў, але стаюся і прамаўчаў, таксама ўсё было б прыстойна. І я і мама былі б харошыя. Вось гэтага я якраз і не разумею. Я ж сядзеў поруч з Богам! Ён же мог мяне сапхнуць, калі я што-небудзь не так зрабіў. Ён же не сапхнуў мяне! Яна хоча пра мяне ўсё ведаць. А я пра яе ўсё ведаць не магу. Але ж дзеці павінны ўбагачацца вопытам бацькоў. Ад мяне так патрабуюць, што б я не натварыў, нават калі нашкодзіў, не ўтойваць, а прызнавацца. А чаму ж яна? А можа, яна нашкодзіла? От задача. Ён даўно пачаў. А ну давай, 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 Цицерон! Урадавы крызіс быў выкліканы нечаканым выкрыццём кансерватараў парламенцкім лідарам лейбарыстаў. Спрэчкі ў палаце абшчын набылі бурны характар. Але яшчэ рана прадказваць, як будуць развівацца падзеі на палітычным небасхіле. Аднак гром і маланкі накаляюць палітычную атмасферу. Самы блізкі час пакажа, ці вялікі выйгрыш чакае лейбарыстаў у выніку выкрыцця кансерватараў. Будзем чакаць? Пачакаем. Будзем чакаць. Ну што ж, пачакаем. Нам нечага спяшацца. Значыцца, раскрылі. Дакладна перакласці, раздзелі, агалілі. Быццам кансерватары спалі, а лейбарысты цішком падкраліся да іх і сцягнулі з іх коўдру. А яны сонныя і не падазраюць. Праспалі кансерватары. Не, не, тут другое. Можа, кансерватары тайна цішком хацелі абцяпаць якія-небудзь дзелішкі, а лейбарыстам хлусілі, быццам ніякіх дзелішак і няма. Ахоўвалі тайну сваю падманам, хлуснёй. Значыць, тайна гэта праўда, і тайну праўду ахоўвае падман, хлусня. О, здорово, сам догадался. Ай, аднак хлусня ненадзейная варта тайне праўдзе. А можа, тайна і ёсць хлусня? Навошта тайну хаваць, калі яна праўда? А можа, сорамна за яе? Так, выходзіць, тайна гэта калі сорамна раскрыцца. А дзяржаўная тайна гэта што ж? Дзяржаўны сорам. О, не! Тут я заблытаўся. Праўду. Там ахоўвае хлусня. Вось гэта верна. Ты што нарабіў? Ты зноў пакрыўдзіў маму, паскандаліў, так? Да не, ты не зразумела. Проста яна пайшла заклапочаная. Кеды і навушнікі лёгка знайсці, а вось дыпламатычны слоўнік пашукаць трэба. Гэта ўсё табе? А ты думала, персідскаму шаху? А як табе ўдаецца выпрасіць, проста дзіва. Я нешта знаю. Сам не знаю што, але знаю, што нешта знаю. Не выпадкова ў Польшы ці ў Савецкім Саюзе адзін часопіс так і называецца: «Знание — сила». Можна сілай узяць, можна знанием. Я вырваў знанием. Ты нешта гаворыш так, што я нічога не разумею. Плач. Чаго? У Библии сказано: плачь об умершем 7 дней, а глупым и нечестивым все дни жизни его. Так что плачь, сестра моя. Ах ты, як быццам мне нахаміў. Да не я, Ісус, сын Сірахаў. Сынуля, Татуля прыйшоў. трымай самалёт. Што яму, зноў яму? А табе навошта самалёты? Не, ну ўсё яму да яму. Быццам я табе зусім чужая. Дачушка моя, пачакай, будзе і табе. Ты разумееш, дачушка, шчасце не ў самім падарунку, а ў надзеі, у веры, што ты яго атрымаеш. Разумееш, калі Бог хоча пакараць чалавека, ён задавальняе ўсе яго жаданні. Так што я раблю цябе шчаслівы, чакай, спадзявайся, будзе і табе. А гэта што такое? Гэта не табе, Трымай. гэта аднаму дядзю. Якому дядю? Гоп. Гэта падарунак. Які падарунак? Сюрпрыз. Які сюрпрыз? На іменіны. Гэта цацка для дарослых. Дай. А дзе мама? Мама пашла ў каледж да студэнтаў. Да неграў. А? Да неграў. Вось, значыць, як суіснаваць як-небудзь. Слухайце, а чаго гэта вы сидзіце дома? Што? На вуліцы такое цудоўнае надвор'е. А што яшчэ? Траўка. А яшчэ? Сонейка, А яшчэ? птушкі, А яшчэ? свежае паветра. Час гэта, як і ў палітычным каментатара. Ён не, я яму абгаварылі. А урокі падрыхтавалі. Падрыхтавалі, Ну, падрыхтавалі. тады можна і на свежае паветра. Хуж гэта е свежае паветра, далося яно вам. А? Да что его там на дворы накопился занадто? Девать его нема куды, а может, завтра на его цены повысится? Дыхай сёння. Дыхай кожны дзень. Тое, што сёння не ўдыхнеш, заўтра не кампенсуеш. Толькі пашкадуеш. Падрасцеш, зразумееш, давай на свежае паветра. Нешта эзопаўскае не зразумела, але прымаю на веру. Ну што ж, сестрычка, хадзем хапаць свежае паветра. Я ўжо хапала. Хадзем, хадзем, хадзем. Вось. Дачушка, хапай, хапай. Э-э-э! Навошта табе телефон? Ах, телефон! А гэта я буду весці двухбаковыя перагаворы з Мухамедам цераз плот. Алло, Мухамед? Ну-ну-ну-ну-ну. Телефон ты пакінь. Телефон не цацка, разумееш, цераз плот можна і так. Ну, добра, добра, магу пакінуць яго табе, але ў такім выпадку пайду выясняць адносіны, як гэта рабілі першабытныя людзі. Сестра, дзе моя большая дубіна? Ну, ніякай дубінкі я табе не дам, тата. Глядзі, не накуралесь там. Што гэта? Зноў абмежаванне свабоды асобы? Што-што? Свабода асобы абмежаванне. Гэта ты-то асоба? Ну? Асобай трэба стаць. Тады і свабода будзе. Дачушка, дзе моя чырвоненькая куртачка? Там, у спальні. Мерсі, на свежае паветра. Асобай трэба стаць. А ну-ка, хавайся, Хадзем, сестрычка. хадзем, малыш. Хавайся, хавайся, ну. Чаго? Ну, хавайся, потым разбярэшся, хавайся. Тата! Мы ўжо пайшлі, мы ўжо хапаем. Добра, ідзіце. Ну, давай, хапай і хавайся. Хавайся. Малыш! Хавайся. Цішэй. Дзеці ёсць дзеці. Алло? Гэта ААМ? Паслухайце, мне патрэбна арганізацыя аховы моралі. Мадемуазель! Ах, гэта ты? Ну, кіся. Ну, кіся, ну. Я, ну. Слухай, кіся, кіся, у мяне сёння раптоўна свабодны вечар. Хачу ахвяраваць яго культурным сувязям. Як ты глядзіш на гэта, а? Ах ты, рыбка моя японская. Устричка ты моя французская, женьшень ты мой китайский. Слухай, слухай, кіся, кіся, а заўтра у майго прыяцеля дзень нараджэння. Што? Ну, кіся, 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 с тобой, кіса, с тобой, ну а с кім же, вядома, с тобой. Разумееш, кіса, я яму сюрпрыз падрыхтаваў прыяцелю. Мгм. Ты будзеш так смяяцца, што потым будзем пупочак табе зашываць, лопні. Минута. Минуту, минуту. Кіса, минуту, минуту. Перамена тэхнічных умоў патрабуе кодавых перагавораў. Не-не-не-не-не. Я тлумачу. Ага. Маларазвітыя краіны, маючы нізкі інтэлектуальны ўзровень, не могуць парушыць пагадненняў аб расшырэнні і паглыбленні культурных сувязяў. Кропка. Пагадненне ратыфікавана? Ага. Трэба паставіць пячатку. Пячатку паставім там жа. Філасофія — гэта трансцэндэнтальны эмпірыякрытызм манізму, які мае ў сабе піфагораву амонію і сексагоравы наументы. Кропка. Авенарыус індыцыруе, што субстанцыя быцця саліпсізму, якой аперыруюць субстанты, дыферэнцыруе столькі гіпатэнцый, колькі ў кантаўскай крытыцы чыстага розуму. Ой-ой, памры, ясней не скажаш. Татуля? Значыць, ты не пайшоў, ты дома. Ага, рашыў пазнаёміцца з філасофіяй, але нічога, абсалютна нічога не зразумеў у філасофіі. Гэта не для цябе. Малы яшчэ. Ой, гэтыя дарослыя прыдумалі такія мудроныя словы, і навошта толькі. І іншы раз нават думаеш, не дзеля таго, каб выказаць думку, а дзеля таго, каб скрыць той, што на уме. Падмануць. Гэта таксама трэба ўмець. Ой, трэба. Гэта нават больш складана. Ой, складана. Так я пайшоў, я пайшоў. Татуля! Што такое? Ты павінен купіць індульгенцыю. Што? Індульгенцыю, кіса. Сынуля, сядай. Сядаю. Слухай мяне уважліва. У старажытны час, даўным-даўно, адзін манах, вось гэтак жа, як ты, чапляўся да рыцара, каб той купіў у яго індульгенцыю. На-на. А рыцар спачатку, вядома, Адмаўляўся. адмаўляўся, правільна. Але потым купіў індульгенцыю, якая даравала не толькі мінулыя грахі, але і будучыя. А так як і будучыя грахі былі ўжо дараваны, ён тут жа абрабаваў гэтага манаха да нітачкі, голенькім пусціў. Улічы, сын мой, гісторыя іншы раз паўтараецца. Ах, татуля. Не. Патрабуюцца кодавыя перагаворы. Татуля, так не забудь про сучаснае узбраенне, про самолетики. И дочку не забывай, а то яна крыўдзіцца. Дачку? Да, вось яна, вон. Што? Як яна памужнела. Ну, добра. Я не забуду. А ты, сынуля, чытай філасофію. Што зразумееш, а што і не абавязкова разумееш. О, каміно, каміно, ой, ла-ра, ра-ра, ра-ра. Сястрычка. Эй, міледзі, а ну-ка вылазь. Ну вылазь, вылазь, ён пайшоў. Ну, ты што-небудзь зразумела? Здаецца, наш тата. Што? Не, я нічога не зразумела. Ну, калі гэтыя сувязі культурныя, навошта нам абавязкова глытаць свежае паветра? Ты думаеш, што наш тата? Ну! Я нічога не разумею. Ну а што наш тата, што наш тата? Ты ж нешта хацела сказаць, так гавары. Я хацела сказаць, што тата ёсць тата. Ён, напэўна, пайшоў у магазін. Вось, вось. Купляць табе, напэўна, бюстгальтэр. Ой, ой, што ты, ён пасаромеецца купляць такое. Наш татачка не пасаромеецца. Ён толькі назаве гэта як-небудзь па-іншаму. А я ўжо амаль дарослая, праўда? Вось именно амаль. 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 Адзін геніяльны іспанец сказаў: слова «амаль» — амаль слова. Само па сабе нічога не азначае, ніякай сілы не мае. І ў той жа час яно можа начыста знішчыць самае вялікае, самае моцнае слова, калі іх паставіць поруч. Ну, вось, скажем, жывы і амаль жывы. Разумны і амаль разумны. А? А што ў такім выпадку будзе амаль свабода, амаль дэмакратыя? Прыніжае да свайго ўзроўню, да нішто. Значыць, яно адначасова ёмкае слова, вялікае слова, здольнае аддаліць ці прыблізіць. Амаль прыйшоў, значыць, ужо блізка. Амаль вялікі, значыць, і не маленькі. Ох, як я хачу стаць амаль старым, ну хаця бы з барадой, дык не расце, праклятая! На што табе барада, на што? На што? Я сёння жа аб'явіў бы перадвыбарчную кампанію. Я аб'явіў бы барацьбу за пасаду прэзідэнта. Эх, калі б мне дарвацца да ўлады, я паказаў бы, у каго логіка мацнейшая, у дзяцей ці ў дарослых. Цябе грызе слава, ты рвешся да славы. Грызе, не адмаўляю, але ж мэта вялікая, гуманная мэта тут. Ой, грызе. Ну і калі я ўжо дарвуся да ўлады, я акружу сябе паэтамі, і яны будуць пець мне славу, асанну. Людавік XIV, каб уславіць сваё цараванне, пачаў абдорваць золатам і дарагімі падарункамі каго? Пісьменнікаў, мастакоў, паэтаў. І яны не заставаліся ў даўгу, славілі караля, яго высокі розум і апісвалі, як цудоўна жывецца народу. Вось і я так зраблю. Веліч палітыкам ствараюць паэты. Ну, а калі убяруся ў сілу, тады дазволю сатыру. Сатыра моцных умацоўвае, а слабы чаму-то баяцца сатыры і забараняюць яе. Ох, грызе. Ох, грызе. А, сястрычка, ты што ты разумееш? Ха. А яшчэ мяне грызе цікава, якую цацку для дарослых купіў тата на іменіны свайму дружку. Давай паглядзім, а? Але ж гэта недобра без спросу. Потым загорнем, як было. Я не дазваляю. Ты не маеш права не дазваляць, не забараняць. Гэта непрыстойна. А я павінен знаць. Я павінен многа знаць. Я павінен усё знаць. Усе пакуты чалавецтва ад недахопу інфармацыі. Я не хачу пакутаваць ад недахопу інфармацыі. А я не хачу глядзець! Мне не цікава! Ну і штукенцыя. Гумавая, надземная ў натуральны рост. Ну што ж, зараз мы цябе напоўнім паветрам. Малы напампоўвае ляльку. Перад намі адна з жамчужын цывілізацыі. Надземная гумовая жанчына без ніякай маскіроўкі. Галыш. Так вось, вось ты якая. А як жа вас завуць, міледи? Што? Эсфір? А між іншым усіх жанчын надуваюць. І хто іх толькі не надувае. Дома дзеці і мужы, на службе падначаленыя, прадаўшчыц пакупнікі, настаўніц вучні, а ты хто? Смеешься? Табе весело. Дурнота. Што гэта такое? Як гэта можна? Што гэта? Гэта цацка на забаву дарослым дзядзькам. Як не сорамна, як не брыдка. А чаго ж ім саромецца, калі ў самой Бібліі запісана ім апраўданне? У Бібліі сказано: не открывай наготы. А ў другім месцы сказано: И нашел я, что горше смерти женщина, потому что она сеть, и сердце ее силки, и руки ее оковы. Добрый перед Богом спасается от нее, а грешник будет уловлен ею. Ну, а калі жанчына такая, дык здзекуйся з яе як хочаш! Перестань! Ты крыўдзіш мяне. Что ты? Да что ты, сестричка, что ты? Я тебя ніколі не пакрыўжу, что ты? А вось другія. Падрыхтуйся, сестрычка. Запасайся цярплівасцю. Наперадзе ў цябе будзе многа выпрабаванняў, а ты будзеш мірыцца, цярпець. А жыццё будзе прыносіць табе. І гэта! І гэта! І гэта! І гэта! І гэта! Ты будзеш мірыцца, цярпець, а цябе ветліва будуць запрашаць на танцы, каб і тут пакрыўдзіць цябе, тваю асобу. Ось так, модна, сучасна, так! Братик, даволі! Перестань, хопіць! Той жа пакой, той жа стэлаж. Толькі на кніжных паліцах дзе-нідзе павыманы кнігі. Пад столлю падвешаны самалёцікі самых разнастайных марак і канструкцый. Бамбардзіроўшчыкі, знішчальнікі, транспартныя перахватчыкі, нават верталёты. Самалёцікі малы прыстроіў на дроціках, так што ў любы момант можна спусціць на брыючым палёце над сталом, за якім будзе сядзець патэнцыяльны праціўнік. Ствараецца поўнае ўражанне, што самалёт пікіруе. Калі малы захоча, яго самалёты могуць бамбіць, каб застрашыць. Ён часта карыстаецца гэтай сілай. Малыш зараз хмуры, ходзіць па пакоі ад сцяны да сцяны. На яго чале вялікая заклапочанасць. Ну, нібыта ўсе беды свету, увесь сум людскі, усе клопаты на ім. Ён часам спыняецца, як статуя, выліты Наполеон, рукі скрыжаваў на грудях. А то прысядзе, і зноў жа не проста, а ў позе радэнаўскага мысліцеля. А бывае, спыніцца і пашле свой погляд у глыбіню стагоддзяў. А вось якіх, будучых ці мінулых, няясна пакуль што. Сястрычка яго з нейкай напружанай цікаўнасцю назірае за ім, не адводзячы вачэй. Што здарылась, малыш? Адчапіся. О, ты нейкі сам не свой. Да чапіся, я казаў. Ну што, беда якая ці што? Горш. Што такое, што? Не знаю. Сябе не знаю. Сябе. Ты ніколі такім не быў, што ж цябе мучае? Сумненні. Што? Сумненні. Ты калі-небудзь ведала сумненні, яны мучылі цябе. Не, не ведала, якія сумненні? Я паставіў перад сабой вялікую задачу стаць на чале дзяржавы, стаць Цэзарам, папам рымскім ці Ісусам другім. Для гэтага ў мяне веды ёсць, чужога вопыту хопіць. А ці ёсць у мяне патрэбныя рысы характару? Ці хопіць іх у мяне, асабістыя якасці характару? Якія, можа, я скажу, ёсць? Не. Не, я сам павінен выявіць іх у сабе. А калі не, так выхаваць, выпіставаць, вырасціць. А якія рысы характару патрэбны для тваёй ролі Цэзара? Сучасны Цэзар павінен умець быць абаяльным, каб выклікаць прывязнасць і пачуцці ва ўсіх, хто хоць раз пабачыцца з ім. Павінен умець прыкідвацца праўдзівым, калі нахабна хлусіць, чэсным, калі беспардонна ашуквае, шчырым, будучы фальшывым, цвёрдым і ўпэўненым, нават калі грызуць сумненні, і прыкідвацца добрым і ласкавым, падпісваючы смяротны прыгавор. Пачаўшы вайну, трэба ўмець пераканаць людзей, быццам вядзецца яна ў інтарэсах міру, а гарады бамбяць дзеля іх жа абароны. Я павінен умець пасварыць закадычных сяброў і памірыць заклятых ворагаў, калі мне гэта спатрэбіцца. Павінен умець выкарыстоўваць дзеля сябе і высакародны чалавечы парыў, і такую чалавечую загану, як зайздрасць. Для веруючых я павінен стаць апосталам. Атэісты? Атэісты хай спадзяюцца, быццам я бяспожнік. Я павінен умець пераканаць людзей рабіць тое, што мне трэба. Але каб ім здавалось, нібыта яны самі таго хочуць, а я толькі разумею іх патрэбы. Я павінен умець узбунтаваць, узбударажыць, уздыбіць натоўп, давесці яго да экстазу, да барыкад. Але я павінен і ўціхамірыць раз'юшчаны натоўп, калі бунт прынёс ужо ўсё, што мне трэба было. Я павінен умець быць літасцівым і міласэрным да заклятага ворага, каб усыпіць яго пільнасць, і быць безлітасным да роднага брата, бацькі, нават маці, калі заўважу змову, каварства ці здраду. Я павінен умець, не раздумваючы, безлітасна і хладнакроўна прыбіраць з маёй дарогі супернікаў. Так! Гэта страшна! Але неабходна, непазбежна, так заўсёды было. Не было! Было! Я прачытаў у Святоне пра жыццё Цэзараў. Я прачытаў мемуары Чэрчыля, усё, што пісалі пра Наполеона, успаміны пра Гітлера, яшчэ тое сёе я прачытаў. Было! Так не павінна быць. Не павінна? Канешне ж, не павінна. Але пакуль ёсць праўда і крыўда, ёсць багатая і бедная, ёсць сытая і галодная, ёсць князі і рабы, ёсць генералы і салдаты, ёсць жандармы і паэты, ёсць асуджаныя і каты. Да таго часу будуць зайздрасць, падман, ненавісць, барацьба, каварства, грабёж, кулакі, локці, зубы. Калі ўсё гэта так, адмоўся ад сваёй мэты, брацік, адмоўся. Гэта страшна, бесчалавечна, жорстка. Не-не, тады маё месца зойме другі, не такі здольны, бяздарны, да яшчэ, магчыма, больш жорсткі. Ну, няхай, а ў цябе няма такіх якасцей, ты не такі. Не знаю. Трэба праверыць. Што праверыць, дзе, як, на кім? Ну, давядзецца на вас, на сваіх, на домашніх. Дзе ж яшчэ? Ты што, гэта немагчыма. Паспрабуем. А ну-ка, памажы, калі ласка, падвесіць гэты самалёцік. Не, Які прыгажун, верна? ну прыгажун. Нервовы. Хто, самалёт? Гэты самалёцік амерыканцы зрабілі, каб распыляць нервовы газ. Гадасць, брыдота, кінь. Але ж прыгажун які. Ну, прыгажун, я разумею, што недобра зайздросіць, але зайздрошчу. Вунь, колькі ў цябе цацак. Да што ты, якія ж гэта цацкі? Гэта ваенна-паветраны флот, баявыя сілы для падтрымання халоднай вайны паміж татам і мамай. А мама скупая. Што? Скупая, кажаш? А ты ж сама ва ўсім вінавата. Паслухмяным заўсёды менш кавалак дастаецца. Цяпер нават паліцыя навучылася баставаць, каб вырваць надбаўку да зарплаты, а ты пакорлівая рабыня. Цябе і карміць не трэба, запахне ўжо і ты сытая, парай, парай, парай. Ты такая мяккая, мяккая, табой нават акуляры выціраць можна. А чаму я такая? Я хачу, каб дома было ціха, мірна, спакойна. Які прыгажун. Все-таки шкада, што я не з татам. Дурненькая, ты не мне гэта гавары, ты гэта маме скажы. І адразу ўбачыш вынік. Да яшчэ маральна прыцісні, скажы: мамачка, а што калі ўсе заўважуць, што дзеці пайшлі не за табой, а за татам? Зразумела? Супярэчнасці распальваць трэба. Чым злейшы яны будуць адно з другім, тым дабрэй да нас. Засвоіла? Засвоіла. Ах, язва ты, хітрасці ў цябе на семярых. Трэба уважліва слухаць радыё і глядзець перадачы па тэлевізары. Асабліва перадачы для дарослых. Дзіцячыя перадачы на то і прыдуманы, каб нас трымаць у неведанні і ў цемнаце. Цёмнымі і даверлівымі лягчэй камандаваць. А вось і мама з работы. Гэта мама З работы. з работы. А ты думаеш, я не магу так, як ты? Паспрабуй. А і паспрабую. Ну, паспрабуй. І паспрабую. Паспрабуй. Паспрабую! Глядзіш. Дзеці, як вы тут, вось і я. А вось і я, мамуля. Ну што? Алей, Яшчэ? алей. Ну, што? Што і што ну? Гэта я пытаюся, што? Колькі яму падорана, а мне што? Зноў вітаміны, коўдра, глюкоза? Правільна, верна, хачу дзейнічаю. Вось малыш выбраў правільна, тата яго болей любіць, чым ты мяне. Толькі глядзі, а што, калі ўсе ўбачаць, што дзеці пайшлі не за табой, а за татам? Боже, дачушка, што ты гаворыш, мілая? Ты ж ведаеш, я для цябе... Не трэба меладрам, мама, ясна? Ясна. Так, ясна, што ж у вачах цёмна. Мама, слёзы тут не дапамогуць. Тут трэба эканамічныя санкцыі. Але што я вам яшчэ павінна, скажы, што А яшчэ? што яшчэ? Гэта ўжо другая гаворка. Мы гэта прадумаем. Ну, што яшчэ? Што? Ну, Хаця б тое, што другім. Нелі на іменіны падарылі цэлы звярынец, поні, зебру, сланёнка, нават кенгуру ты сама бачыла па тэлевізары. Ну што ты раўняешся, што ты раўняешся? Ты же ведаеш, хто ў яе бацька, мільянер, палавіна арабскай нафты ў яго, гадавы доход 82 мільёны, а што ў твайго А бацькі? хто вінаваты? У чым? Што ў майго няма такога доходу? Як гэта хто? Ну, ты! Я? Чаму? А ты што? Ты не магла выйсці замуж за Нелінага бацьку? А Нелі хай бы дастаўся мой. А, не магла. А чаму ты не магла? Не хацела. А чаму ты не хацела? Потому что ее дед был гангстером. Нафтовые участки яны купили за бандитские гроши. Яны все гангстеры, все бандиты. Руки и сумление у их у крови. Грошы не пахнуць, як сказаў адзін вялікі. У Нелі чыстыя рукі, Чыстыя. чыстае сумленне. Мы за дзядоў не адказваем, Так. яна не вінаватая. Боже мой, я ничего не разумею. Ну, мамачка, дарэмна не слухаеш палітычнага каментатара. Это жестко. Што? Это бесчеловечно. Ну што ты, мама? А мы ж па Бібліі, якую нам дзедуля падарыў. Вось будзем прыгнетаць бедняка-праведніка, не будзе літасці ўдаве, не пасаромімся мнагалетняй сівізны старца. Значит, гэта ўсё праз цябе. Гэта твоя навука. Гэта твая Біблія, мамачка. Гэта богаадступнікі. Гэта паганыя людзі гаварылі, еретыкі. Што? Боже мой, дети. Что за дети? Еретыкі паганыя людзі. Ды еретыкі ж вельмі сімпатычныя людзі, вясёлы народ. Кожны з іх тройчы смяшыў чалавецтва. Першы раз народ смяяўся, калі еретык паведамляў пра сваё геніяльнае адкрыццё ці вынаходства. Другі раз народ веселіўся, калі яго за гэта адкрыццё інквізітары публічна смажылі на кастры. І трэці раз веселіцца ўсё прагрэсіўнае чалавецтва, святкуючы 400-гадовы юбілей еретыка. Аказваецца, ён быў вялікі, а яго за гэта і падсмажылі. Малыш, я так не магу. Я так не магу, гэта мама. А мы яе пакрыўдзілі. Мне яе шкада, я так болей не буду, гэта жорстка, бесчалавечна. Господи. Значит, ты яшчэ гэта ў наш-то суровы век. Занадта ты далікатнае стварэнне. А можа, і такія таксама патрэбны. Слухай, будь такая, якая ты ёсць, мяккая, добрая, як папрок усім грубым людзям, а я... Ты мне даруй гэты эксперымент. Я праверыў, як можна выкарыстаць зайздрасць. Бачыце, добрая, ласкавая душа становіцца жорсткай, але сумеў. Ну не, гэта я сама. Я так і рабіў, каб ты думала, нібы ты сама. Татуля з работы. Хавайся, зараз я з ім пагавару. Да што? Што, ну? Не, гэта я пытаюся, што? Ну што, кіса? Слухай, сынуля, А. ты мяне проста абрабаваў. Мой бюджэт не вытрымлівае. Я не магу сабе купіць прыстойных цыгарэт. Я вымушаны курыць розную дрэнь і прыкідвацца. Дэмакратам. А можна зусім кінуць курыць. Калі верыць літаратуры, нікацін вельмі шкодзен, нібыта рак Слухай, пачынаецца. сын, ты горш за нікацін, ты больш шкодны. А гэта як яшчэ зразумець? Ты што, быццам незадаволены мной? Так, я незадаволены. На-на-на-на-на-на-на! Твоё шчасце, што ты жывеш не пры Цэзары Нероне. А то што? А пачытай, што піша Світоній. Адзін рымлянін, педагог, быў асуджаны на цяжкае пакаранне за тое, што ў яго пастаянна быў незадаволены выраз твару. Улічы, татулечка, гісторыя іншы раз. Паўтараецца. Трапло! Накапаўся з кніжак! О, дзеці, дзеці, трэба за вас узяцца. Жах! Жах! Не, ты чула? Чула, зноў дзеці, зноў дзеці. Ну, сапраўды трэба за іх узяцца. Ох, распусціліся бацькі. Тэлеграма! А каго? Ад дзядулі едзе тата, мама! Стой! Стой! Ты што, дурніца, спяшаешся? Тут ёсць карысная інфармацыя, мы павінны яе скарыстаць. Так, малайчына наш дзедуля, чулая душа, адгукнуўся. Ну што ж, вось гэтая тэлеграма дасць нам інфармацыю. Ці магчыма ў прынцыпе ўзаемаразуменне паміж татам і мамай на базе, ну, на базе павагі да продкаў. Да дзядулі. Ага. Ой, здорово, Так, малыш. А, здорово, ненадолго, на час візіту, а там, Ну там. Мы зараз такі залихвацкі танец падбярэм. Ахнеш! А ну, кліч! Тата, мама, сюды, хутчэй! Палундра! Што такое? Што здарылася? Што за шум вы ўзнялі? Што за дзеці, чэснае? Мама, танцуй! Ну, чаму я павінна танцаваць? Што за дурасць? А тэлеграма ад дзядулі. Ну, тым больш. Можа быць, дзядуля захварэў, бабка памерла, а я буду танцаваць. Ну, што за Ну, манеры? мама, ніхто не захварэў, ніхто не памёр, усе рады, танцуй. Ну, Мама, танцуй, ніхто не захварэў, ніхто не памёр, усе рады, танцуй! Мама, ну. Вось так, вось гэта добра. Так. Тата, а ты? Ну так, ну што стаіш? Ну, танцуй. Танцуй! Яшчэ чаго не хапала. Тата, гэта прынцыпова. Як ты радуешся дзеду, так я буду радавацца табе. Дачка танцуе з мамай і уважліва насцярожана назірае за псіхалагічным паядынкам паміж бацькам і сынам. Гэту насцярожанасць дачкі заўважыў бацька, ён усміхнуўся і неахвотна пачынае танцаваць. Ну і танец, ай да танец! Усе танцуюць ужо з поўнай душэўнай аддачай. Дачка падміргнула браціку, паказваючы на тату і маму, якія вытанцоўваюць адзін перад адным. Малы насцярожыўся, нават спалохаўся. Нічога, ўсё гэта скаратечна. І раптам ён тыграм кінуўся на сястрычку з дзікім крыкам, з гікам. Пакаціліся па падлозе. Тата і мама спыняюцца, яны шакіраваны, яны нічога не разумеюць, кідаюцца разнімаць малых, расцягваюць за ногі ў розныя куткі. Тата сына, мама дачку. Гэта ён! Гэта ён! Што ён, што ён? Всё яна, всё яна! Што я табе зрабіла? Што я табе зрабіла? Што? Што яна табе зрабіла? Што яна табе зрабіла, сынуля? Да нічога не зрабіла, а павінна была зрабіць. Павінна ці не? Што я табе павінна? Павінна, Што я табе павінна, павінна? Дачушка, мілая, ён не вінаваты, гэта ўсё татачка, гэта ўсё ён, яго выхаванне, яго навука, гэта разбой, гэта хуліганства. Ну, гэта ўжо чорт ведае што. У чым я вінаваты? У чым я зараз вінаваты? А хто? Хто вінаваты, што наш сын расце бандытам? Гэта ты яго вучыш. Чаму я яго вучыў? Ну чаму я яго зараз вучыў? Гэта ён мяне падвучыў танцаваць з вамі. Во, ты танцуеш пад яго дудку. Ён яшчэ падвучыць цябе задушыць каго-небудзь. Я зраблю гэта зараз без яго навукі. Мама! Мама! Тата! Тата і мама ідуць на збліжэнне, на таран. Але пільныя дзеткі не дапускаюць вялікага канфлікту. Яны ў плач, равучы, яны расцягваюць бацькоў у процілеглыя куткі, так, як толькі што бацькі рабілі з дзецьмі. Ціха! Ну што, уціхамірыліся? Ну вось, сястрычка, ты прарочыла прымірэнне. Яны ўжо забыліся пра тэлеграму ад дзедулі, яны ім проста не цікава. Не-не, чаму? А што там у гэтай тэлеграме? Што там? Сустракайцеся сёння, 7:30 вечара. Праваронілі бацькі. Дзверы былі расчынены. Увайшоў дзед. Старамодны, як і належыць дзядам. Ганарыцца тым, што адпакутаваў за ўсе будучыя пакаленні. Ён дыялектычная процілегласць свайму ўнуку, і таму не дзіўна, што ў яго стрэчнае жаданне, хоча быць дзіцем. Ён з радасцю памяняўся б з унукам і гадамі, і ролямі, і барадой. Что у вас тут такое творится, а? Татуля, Ну что? Где? Ну что? Ну что вы ослабенели? Ну ослабоните меня, я старый, я слабый. Татуля, татуля, Ну, целуйте, ну кусайте, кусайте меня, целуйте, целуйте, целуйте. Ну, дзякуй, дзядуля, што прыехаў. Что у вас тут такое творится? А ты паразбірайся сам, паназірай. Татуля, может быть, ты помоешься с дороги? Мы зараз будем обедать. Оу! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вось табе чысты ручнічок. Колькі самалётаў! Унучак, што гэта, і ўсе гэта твае самалёты? Ага. Ды яны ж, відаць, і дорага каштуюць. Во сколькі каштуе гэты самалёт? А гэтай спытаю тата, тут палавіна татавого заробку ляснула. Ну і дурні, хіба можна траціць столькі грошай? Ой, дзядуля, не мы адны столькі трацім. Вось я й кажу, неразумна так траціць грошы. Слухай, сынуля, ты хоть деду не хами, будь деликатным. Добра, татуля. Дачушка. Мама, ма, ты павінна пагаварыць з дзедуляй пра справы нашага тата, Я таму што нікому наш тата. нічога не павінна, але пагаварыць я магу, магу і пагаварыць. Слухайте, что у вас тут такое творится? Дзе, татуля? Где, у городе, на улице перед муниципалитетом. А что там такое? Да нейкая вар'яцкая дэманстрацыя. Собралася арава бородатых и патлатых хлюстов, а з імі, ведаеш, амаль голые. Кто, дедуля? Отвернитесь, отвернитесь. А з імі амаль голые шлюхи. Топчутся с такими плакатами, что сорамна не только глядеть, но нават не ведаеш, як рассказать про такое. И горланить на всю глотку свободу сексу, волю сексу. Что это звар'яцелі, что? Гэта ўжо трэці дзень, татуля. Гэта цэнзура забараніла адзін шведскі фільм. Фільм, ведаеш, які? Татуля, про гэта. Что? Теперь зразумела и плакат. Великие ножницы образают патлатому то, что. Што надтачыць трэба? Селя, селя. Ой, несерьезная пошла моладзь. Нібы других проблем нема. Да што ты, дзядуля, што ты? Ёсць сур'ёзная моладзь, ёсць! Вось пабачыў бы ты, дзед, як у мінулы чацверг мы сустракалі спецыяльнага візіцёра ад прэзідэнта ЗША. Ну и что? Да ему будет что писать у своих мемуарах. Запомнить он войну во Вьетнаме. Мы супраць. А кто гэта мы? Да мы, дзядуля, да, заўтрашні салдат. Прошу за стол, мэтрэ, s'il vous plaît. Будем зараз обедать. Ну что ж, за круглый стол на переговоры об ликвидации атомной бомбы. Ну, помолчи хотя бы за столом, Фервеля. Ну, ля-ля-ля. А наливать будет дедуля, и он самый старейший. Правда, правда. Самый стары. А ведаеце, як бы я хацеў быць такім вось, як гэты шпінгалет. А чаму, дзядуля? А, каб гэтак падбрыкваць, як ты, каб пачаць усё спачатку. Это что, все по-новому? Першы раз усё не так? Не ўсё так. Не, а что-то было и так? Что-то было такое, что прыемна цяпер расказаць? Раскажы. О, яшчэ колькі было. Ведаеш, у маладосці я быў рызыкант, любіў паказытаць нервы. Ну, давай. Кому, дедуля? Каму? Перш за ўсё самому сабе, ну і бабці, і розным другім. Дядуля, ну сабе і бабцы гэтай мы можам. А вось як розным другім, ты пра гэта раскажы, дядуля. Ведаеце, калі я быў грэкам. Ты грэкам быў? А кім я толькі не быў? І туркам я быў. І туркам? І іспанцам я быў, і нават армянінам я Ой, быў. дядуля, як же ты мог? Ну, не перашкаджай, дедуля, расскажи, калі ты быў грэкам. Калі я быў грэкам, ведаеце, калі я быў грэкам, я паехаў у Лондон. Я паплыў, накупляў там усялякай зброі, вінтовак, кулемётаў, патронаў і прывёз усё гэта ў Грэцыю. А ў Грэцыі чакаў мяне другі параход. Перагрузілі зброю на гэты параход, і яна паплыла. Куды? Куды? У Саудовскую Аравію. А там арабы гэтай англійскай зброі выганялі з сваёй зямлі. Каго? Англічан. О, вось так я дапамагаў арабам здабываць сабе волю. І каму я толькі не дапамагаў. У-у. А што ты думаеш, лёгка мне было вазіць гэтую зброю? Ну, татуля. Ого-го-го-го. Кожнай хвіліны мяне маглі за каўнер і на перакладзіну. Хто? Хто? Ці тыя, хто куплялі, ці тыя, хто прадавалі. А калі эфіопы ваявалі з Мусаліні, я таксама не драмаў. А ў Іспанію я прывозіў такіх турыстаў, што Франка і зараз яшчэ чухаецца. Татуля, Ась, у маладосці я быў ваяўнічы. Я ваяваў за свабоду, за незалежнасць. Так, за незалежнасць і нават ад баб. Татуля, мілы, ну, Дзядуля, а многа ты зарабіў на гэтай справе? На свабодзе, на незалежнасці? Ну, многа ці не многа, а мне хопіць. А калі памру, і табе яшчэ, унучак, добры кавалачак завяшчаю. Што? Дзядуля, ты глядзі не транжыр маіх грошай. Каб болей засталося. Мне спатрэбіцца на прадвыбарачную барацьбу. Ого, які дзелок, а? А як жа, калі хочаш, каб твой унук сам праславіўся і цябе праславіў? А якім гэта спосабам? А я стану вялікім палітыкам. Зноў у маленькай краіне вялікім палітыкам? Ой, дзядуля, зараз маленькія краіны такое могуць натварыць, што і вялікія не рассёрбаюць. Праўда. От шкада, што я стары. А мы б з табой, унучак, бы вух якіх спраў нарабілі. А цяпер вось яно, азірнуцца не паспеў, як нехта за бараду і цягне мяне туды, у песочак. А ў цябе, унучак, усё наперадзе і пакуль што ніякіх клопатаў. Зайздрошчу. Ах, зайздрошчу. Да што ты, дзядуля, што ты? Як? Гэта ніякіх клопатаў. Гэта ў цябе ніякіх клопатаў. А ў мяне... Да вось вы, ваша пакаленне, прыдумалі і зрабілі атамную і вадародную бомбы і пакідаеце іх нам. Ну а нам-то што з імі рабіць? Гадка з'есці і шкада кінуць. Вось вы пойдзеце у пясочак. А ў мяне ўся планета на маіх плечах. Уся будучыня. Эх, куды цябе панесла, унучак? Замахнуўся. Ну, табе наліць канечку, унучак? Да я а? кінуў піць. Зусім чаму? Так, я рашыў падацца ў вялікую палітыку, а там цяпер рэдка сустракаюцца цвярозыя палітыкі. Я рашыў стаць рэдкасным палітыкам. Ох ты. Дзядуля, ён такі, ён усё ведае. Ну, так за што ж мы вып'ем? За дзядулю! За наш род, за народ, дзядуля, капні мне. Ну, Ой, як Ну, хораша. а я за вас. Як хораша, як усё хораша. Ты, як англійскі палітык, заняў пост прэм'ер-міністра, адчуў сябе так добра, так лагодна. Яму здаецца, што і ўсім і добра, і лагодна, тут бац! І дэвальвацыя фунта. Ты заўважаеш, што ты нікому слова ўставіць не даеш, сынок? Тата, а ты што скажаш? Перастань, балбатун. Дзядуля, а ты? Не хвалю, не хвалю. А ты? І я не хвалю. Во дзіва. Першы раз так адзінадушна. Слухай, сынуля, хопіць, бяры, кушай. Не хачу. Еш. Жуй, глытай і маўчы. Няма апетыту. Еш, табе кажуць. Да не хачу, дзядуля. Еш, жуй. А не, дык марш адгэтуль. Мама, можна ж па-харошаму. Малыш, Давайце хай вып'ем, дарослыя яшчэ давайце вып'юць. вып'ем. Ну, можна ж па-харошаму, можна. Ты што? Аддай каньяк! Дай бутылку. Каньяк! Ох ты! Ну, рух, як вы распусцілі яго. Таму і куражыцца. Не, прыйдзецца мне яго ўзяць на ферму, там я яго перараблю. Куды на ферму? Гэта што, назад к Мафусаілу? Ах, мілый дзядуля, вось ты быў грэкам, ты быў іспанцам, ты быў нават армянінам, але ж ты ніколі не быў кітайцам. А зараз ты выліты гэтай самы На ферму, ферму! Гэта ўжо чорт ведае, што такое. Ні кроплі прыстойнасці, гэта ўжо нахабства. Гэта ўсё тваё. Гэта праз цябе, твая беспардоннасць, твой цынізм. Паглядзі, калі ласка, табе не сорамна перад людзьмі? У мяне нарэшце таксама лопнула цярпенне. Да якога часу я мушу праз цябе глытаць баб? Жаб. Да якога чара ты будзеш ставіць мяне ў дурацкае становішча і ў канцы канцоў на худы канец, усяму ж ёсць канец. Сястрычка, яны што, мной незадаволены, ці мне толькі так здаецца? Так, малыш, усе табой незадаволены. Божа мой, вам усім трэба зараз жа на свежае паветра. Хоць на паўгадзіны праветрыце вы свае галовы на свежае паветра, на двор. На свежае паветра? Дзядуля, да няўжо і ты туды жа? Яго? Нешта такі будзе, нешта з рук вон выдатнае. Ведаеш што, унучак, быць табе альбо славутым бандытам, альбо начальнікам вялізнай турмы. О! А не тое, не другое, не трэцяе, дзед. Я ўжо ёсць. Ты ведаеш, хто я? Я вундеркінд. Але асобага роду, магу папулярна. Бываюць вундеркінты музыканты, іх многа, бываюць матэматыкі, іх таксама нямала, а бываюць поліглоты. Дзедуля, ты ведаеш, што такое поліглот? Ну, давай, давай, радзіруй. Поліглот гэта поле, многа глот глытаць. Усяго, усякай усячыны, усе, што ў рот пакладуць. Прыемна, непрыемна, ты глытай, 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 у всякі фарш і усякую фальш. Навошта ты хлусіш? Ты чаму дарослых не паважаеш? Праўду трэба гаварыць! Што? Праўду трэба гаварыць. Дык вы па праўдзе засумавалі. Вы праўды чакаеце. Вось гэта я і хацеў ад вас пачуць. Ну, зараз я вам выдам праўду. Як вам, кожную паасобку ці ўсім адразу? Наце вам праўду. А ты ведаеш, дзядуля, што ні тата, ні мама не любяць мяне. Мала таго, ненавідзяць. А за што? За іх хлусню, іх падман, які я выпадкова адкрыў. А ты думаеш, дзедуля, лёгка вось так жыць з камком у горле, калі пастаянна ў горле не прыглынуць яго і не выплюнуць? А калі родныя тата і мама не любяць, якія ж блізкія яшчэ пазлюбяць, хіба толькі ты, дзед? Ну што, яшчэ праўда чакаеце? А не боязна? Ну не, я вам праўду гаварыць не буду. А ведаеце чаму? Адзін аднаму вы праўду гаворыце. Вось ты, тата, маме праўду гаворыш, а дачушкі сваёй, а мне? А чаму ты не скажаш нашаму міламу госцю, нашаму дзядулю, што ты зараз пра яго думаеш? Шчаня! Як ты смееш? Злуешся, Юпітер. А я ж яшчэ нічога не сказаў пра твае культурныя сувязі. Што ён разумее ў культурных сувязях? Да нічога, пакуль што не дарос яшчэ. А ты, мама, ты плаціш тату такой жа праўдай. А чаму ты не скажаш нашаму міламу дзядулю, што паставіў на стол пазаўчарашні вінегрэт? Ты нават невопытнаму студэнту не гаворыш праўды. Зареготеть можно, честное слово, такі цынізм, божа мой. Што? Ужо сытыя? Вось вы ад мяне патрабуеце праўды, а мне ад вас нельга. Да мне яна больш патрэбна, больш, чым вам ад мяне, таму што я... Ну, я маленькі. Мая хлусня маленькая. А вы вялікія. І ваша хлусня аграмадная. Для мяне она аграмадная. Ну, запомніце, самая вялікая хлусня — гэта хлусня маленькаму чалавеку. І вось я, дзедуля, маленькі чалавек, пачаў шукаць вялікую праўду, ісціну. Я суткамі сидзеў каля тэлевізара, каля радыё. Вы спалі, альбо выграваліся на курортах, альбо п'янствавалі. А я начамі сядзеў на гэтых лесачках. Я перачытаў «Мама, болей за цябе, болей за цябе, тата». І я нешта знайшоў. Я полюбіў тэлевізар. Ні скрынку гэтую, ні хакей, ні стральбу, ні слюнявыя пацалункі. Я полюбіў палітычнага каментатара ў гэтай скрынцы. Ён мне многае адкрыў. Я і зараз чакаю яго. Вось-вось ён павінен з'явіцца мне. Ну, адным словам, дзядуля, пасля ўсяго гэтага я зрабіўся вундеркіндам палітыкам. Так, праз вялікае я зразумеў маленькае. Я зразумеў дом, свой дом. Мама, ён разумна гаварыў, ён разумны. Не, у яго каша ў галаве, ён нічога не разумее. Тата, ён нічога не разумее? Ён злы, і таму. Так, не разумее, думаеш? Злы? Вось гэта верна, злы. Таму што без праўды людзі робяцца злымі, нават добрыя людзі, нават дзеці. Ну, запомніце. Не разумею. А вы-то адзін аднаго разумееце. А я не разумею. Не разумею і не магу зразумець, не зразумею. Вы траціце сотні, мільярды долараў на вайну. З кім? З босымі, раздзетымі, галоднымі, беднымі. Дзе? У Конга, В'етнаме, Камбоджы, Лаосе, Егіпце. Замест таго, каб апрануць іх і накарміць. Мала таго, кожны долар там начынён дынамітам. І кожны такі долар разбурае там на сотні долараў добра, якое мелі бедныя туземцы. Ну хіба гэта можна зразумець? Хто? Хіба гэта мы, гэта ж Амерыка? Да вы дарослыя! Хай сабе Амерыка, там таксама дарослыя, там таксама таты і мамы. Ну а вы, чаму вы дапусцілі ўсё гэта? Эх, вы. Што у вас тут творыцца? Ох, і чаго я сюды прыехаў? Жах! Это просто жах! Ён п'яны. П'яны? Цэзар! Што ты правяраеш? Ці патрэбна людзям праўда? Сястрэчка, дай глыток вады. У Цыцэрона перасохла ў горле. Цыцэрон, ты мне расказваў, а сам забыўся, што Цыцэрону за яго язык адрэзалі галаву і прынеслі царыцы як падарунак. Вось вам, татуля, узор свабоднай асобы. Хто ён, пытаюся? Камуніст? Анархіст? Хто? Не тое і не другое, ён просто хуліган. Во-во, хуліган. Хуліган. Не зневажаць! Тут сабраліся свабодныя асобы, усе свабодныя. Але я над вами уладар, таму што і тата, і мама мае маральныя рабы. Я што? Як ты смееш? Я цябе вынасіла. Я дала табе жыццё. Я выкарміла цябе сваімі грудзьмі. Я нарадзіла цябе, і я твая рабыня. Як ты смееш? Ну, ма, нарадзіла і выкарміла. Гэта ж, мама, біялогія, нават заалогія. Нарадзіла і выкарміла. Дык дай жа мне свабоды, як звычайнаму звярушку. Не прымушай мяне жыць, як вы, з хлуснёй класціся спаць, з хлуснёй уставаць. Я не хачу, як вы. А жраць ты хочаш? Мая хлусня мяне корміць, мая хлусня і цябе корміць. А стаў бы я гаварыць праўду, мяне б вытурылі вон. Маёй фірме не патрэбна праўда, там патрэбны прыгожыя словы, якія прыманьвалі, заманьвалі, гэта ты разумееш? Да разумею, хлусня прыходзіць з уліцы, а на уліцы вялікі свет. Так, і вялікая хлусня. Ну ідзі ты туды са сваёй праўдай! Паглядзім, ці будзеш ты сыты сваёй праўдай. Голад навучыць цябе. Тэмпераментна! Шчыра будзеш хлусіць, калі жраць захочаш. Ну вось што, баста, надакучыла, вон! Сястрычка, дык яны што? Яны быццам незадаволены-то. Мною? Так, малыш, усе табой незадаволены, нават я. Ну ты паспяшалася, яны. Да хто ж мае права быць здаволеным ці нездаволеным, вы альбо я? Ведь гэта ж вы мяне такім нарадзілі і выпусцілі ў свет Божы. А мяне вы спыталі, хачу я гэтага ці не. Адпячаталі мяне ў адным экземпляры і рукі памылі. Цяпер кожны з вас уладкоўваецца ў жыцці, як каму ямчэй, як каму зручней, а мне ёмка, а я здаволены. Ну гэта ж маё права, толькі маё. Не, час мне ўзяцца за цябе. От зараз ты ў мяне будзеш задаволены, як дам табе гэтай папругі. А ну, злазь, скідай штаны. О, полицейские меры. Во-во-во, самы пераканаўчы аргумент, дзядуля. Да ты пожарную пакліч, а яшчэ лепш газы слезоточивые. Так, ну, мама! Стоп! Дык вось, на чым я іх згуртаваў. На праўдзе. Праўда іх з'яднала. Нянавісць да праўды згуртавала іх. Ну не. Что? Долой праўду? Долой Цезара? Ну не. На баррикады? Не, не дамся, не поддамся, не! Лепей на костер ползать не буду ползать, не буду, не буду! А! З гэтым крыкам малы адштурхнуўся разам з лесачкамі ад кніжнай паліцы і вылецеў за акно з трэцяга паверха. Мама страціла прытомнасць, у дзеда падкасіліся ногі, тата немаведама чаго азіраецца вакол, і толькі дзяўчо падскочыла да акна, выглянула на вуліцу, пабегла за дзверы ратаваць, памагаць, дзейнічаць. Што ўсё гэта азначае? Што з ім? Я не знаю. Я нічога не знаю. А хто павінен знаць, калі ты не знаеш? О, да ён, здаецца, цэлы. Глядзі, глядзі, яна падымае яго. Устае, устае. Сынок, сынок мой. Ну і жывучы. Ідзе, ды ён святы. Гэта дрэва яго ўратавала. Звяры вы, каты, звярухі. Што вы нарабілі з дзіцем? Да чаго вы давялі дзіця? Гэта я давёў. І ты накінуліся. Это вы яго давялі. Ты чула, што ён вам крычаў адтуль зверху? Цяпер вінаватага шукаеце. Гэта ён яго давёў. З хворай галавы на здаровую. Ідзе. Ідзе. На парозе з'яўляецца малы. За ім сястра. Малы ідзе павольна, ступае так, нібы ў яго папечаны падэшвы ног. Галава высока ўзнята. Ён не прыходзіць. Ён з'яўляецца. Відаць, так будзе з'яўляцца народу Ісус Христос у другое прышэсце. Вось толькі твар малога выражае нешта дзіўнае і не зразумець адразу, ці то ён цяпер святы, ці то ён Чокнуты. Вочы пустыя, чужыя. Тоўсты язык не змяшчаецца ў роце. Усе неяк благагавейна глядзяць, як малы падыходзіць да стала. Боже мой, сынок, сынок, ты не разбіўся? Не, мама. І ў цябе нічога не паліць? Не, мама. Ты цэлы, сынок? Цэлы, тата. І сінякоў няма? Няма, дзядуля. І не страшна было? Не, сястра. Як добра. Сядай, сядай, сынок, за стол. Мы будзем абедаць. Так, сядай. Сядай. Так. Накладывай. Накладывай винегрет. Так. Бери в рот. Жуй. Так. Жуй. Ну, ешь, ешь, сынок. А теперь глытай. Так. Накладывай еще. Так. Ну, жуй, жуй. Ой. А теперь глытай. Ён нейкі не такі. Тата, мама, ён такі. А мы яму зараз тэлевізар уключым. Якраз час палітычнага каментатара. Дачушка! У самых шырокіх колах канадскага народа расце пратэст супраць... Не трэба. Мама, трэба, трэба! У самых шырокіх колах канадскага народа расце пратэст супраць... Не перашкаджайце яму. Мама, што ты разумееш? У самых шырокіх колах канадскага народа расце пратэст супраць... Ну ж, яму гэта не цікава, вы можаце гэта зразумець. Мама, гэта маленькі народ. Ён хоча выказаць пратэст, а ты яму не даеш. А можа, футбол, а тата? Сынуля. Ён ідыёт. Ідыёт? Дыпламат, пакт, не дзічу. А, забыў. Ён ідыёт. Хацеў стаць прэзідэнтам. І стаў бы, а цяпер... А цяпер ты ён, напэўна, стане. Толькі такія і становяцца. А цяпер ён ідыёт. А можа, гэта і лепш. Вам? Вам лепш. Не, чаму? Яму таксама лепш, праўда? Што лепш? Што лепш? Гэта лепш! Я спадзяюся, што ты не выскачыш праз акно. Не, я пойду на костер, на эшафот, на крыж, каб не стаць такой, як ён. А ты заўсёды такая. А вы ўсе заўсёды такія. На канале «Культура» гучаў фрагмент радыёверсіі спектакля Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Зацюканы апостал» па аднайменнай п'есе Андрэя Макаёнка. Ролі выконвалі народныя артысты Беларусі Зінаіда Браварская, Аўгуст Мілаванаў і Сцяпан Берыла, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Ілья Курган, акцёры Інна Дашкоўская і Анатоль Мазлоўскі. Рэжысёр-пастаноўшчык спектакля народны артыст Беларусі Барыс Луцэнка. Радыёрэжысёр Соф'я Гурыч. Год запісу аўдыятвора 1971. У 1997 адбылася рэстаўрацыя твора. Шаноўныя сябры, у наступную суботу ў 10:30 запрашаем слухаць радыёверсію спектакля «Амністыя» па п'есе Мікалая Матукоўскага. А гэты выпуск пераслухоўвайце на сайце www.радиокультура.by. Усяго добрага.